Добрага ранку. Усім салют. Прывітанне, Паліначка, табе мяне не цяжка трымаць? Ну, як табе сказаць, сяброўка? Скажы, як ёсць. Ты, Кася, не пушынка, а даволі вялікая зайчаня, таму сядай побач. Ой, ой, вось тут. Кася, куды ты? Я тут. Прывітанне ўсім. Магла б пасядзець на руках яшчэ трошачкі. Не, я пасяджу за сталом. Толькі ўкручуся ў тёплы, ой, плед вось. Да мы ўсе можам укруціцца ў пледы. А ведаеце чаму? Сёння дзень, калі ва ўсім свеце адзначаецца свята. А называецца яно днём укручвання ў плед. Гэта такое утульнае свята, восені асабліва хочацца яго адсвяткаваць. Сябры, хто з вас зараз укруціўся ў плед? І ці ўсім цёпленька? Утульнага ранку зэжыць вам сяброўская кампанія «Дабра ранка». Зараз у кожным доме ёсць плед. Так, у маёй сям'і іх некалькі. Разнакаляровы, у палосачку і ў клетачку. А вы ведаеце, што першыя пледы выглядалі зусім не так, як сучасныя. Лесік, вядома, мы пра гэта не ведаем. Расказвай хутчэй, дзе і чаму з'явіліся пледы. Уявіце сабе Шатландыю. Гэта частка Вялікабрытаніі. Яшчэ я ведаю, што там ёсць возера Лахнес. Існуе легенда, што там жыве лахнесскае чудзішча. Брр, не вельмі хочацца з такім сустрэцца. А яшчэ менавіта ў Шатландыі расце самае старое дрэва Еўропы. І што гэта за дрэва? Фортынгельскі ціс. Лічыцца, што ён адзначыў сваё 3000-годдзе. Вось гэта расліна. А сталіца Шатландыі – горад Эдынбург. Там з'явілася першая пажарная каманда ў Еўропе. А яшчэ менавіта ў Эдынбургу прыдумалі плашт-дажджавік. Ой, я успомніла, што шатландцы носяць клетчатыя кілты і іграюць на валынцы. І менавіта шатландцы першымі пачалі ўхутвацца ў плед. Але давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. А пасля даведаемся пра гісторыю пледаў. Усе гатовыя слухаць гісторыю ўзнікнення пледа? Ой, Лесік, цябе можна слухаць бясконца. Давайте нагадаем гледачам, што мы гаварылі пра Шатландыю. Там заўсёды ветранае надвор'е і ідуць дажджы. Усё правільна. І вось жыхары горнай Шатландыі прыдумалі ухутвацца ў плед, каб уберагчыся ад ветру і дажджу. Значыць, першы плед з'яўляўся вопраткай? Менавіта так. Прычым звязаны пледы былі з цёплай воўны і абавязкова мелі малюнак і клетачку і палосачкі. Зараз усе ведаюць шатландскую клетку. Для афарбоўкі тканіны выкарыстоўвалі толькі натуральныя фарбы, а для таго, каб нанесці малюнак, карысталіся спецыяльнымі палачкамі. Я б хацела паспрабаваць зрабіць такі малюнак на тканіне. Шатландскія пледы называлі тартан, што ў перакладзе гучала як колер мясцовасці. А чаму так? Таму што кожная сям'я выкарыстоўвала свае колеры. І так можна было здагадацца, з якой мясцовасці чалавек. У тыя часы плед быў замест пашпарта для шатландца. Яшчэ па малюнку пледа можна было вызначыць, да якога саслоўя належыць чалавек, ці даведацца пра яго прафесію. І як жа шатландцы даведаваліся пра прафесію? Напрыклад, калі можна было налічыць 5 колераў на малюнку тартана, значыць, перад вамі хто? Мы не ведаем. 5 колераў тартана азначалі, што перад вамі добры спявак. Спявак? Спявак закручаны ў плед. А як вы лічыце, хто насіў тартан з малюнкам з 6 колераў? У нас зноў няма адказу. А такія пледы насілі ваенныя. Ніколі не думала, што ў звычайнай посцілкі на канапу такая доўгая і незвычайная гісторыя. Лесік, ты ж гаварыў, што плед спачатку з'явіўся як вопратка. Як жа ён стаў покрывам? Быў час, калі шатландцам забаранілі насіць пледы ў якасці верхняй вопраткі, але людзі не маглі так лёгка расстацца з такой зручнай рэччу. Таму яны вырашылі карыстацца пледам як покрывам на ложак ці коўдрай. І гэтую цудоўную рэч паступова палюбілі жыхары ўсёй зямлі. Менавіта так і было. А зараз усе нашы гледачы могуць захутацца ў пледы ці коўдры і паглядзець з намі ранішні мультфільм. Сябры, дапамагайце! Я згубіла сваю сумачку, у якой ляжаць мае заколачкі, пярстёнкі, бранзалеты. Кася, як так? Сама не ведаю! Кася, паглядзі вакол, можа твая сумачка на падлогу звалілася? Ды няма яе там! Тады можа на паліцы з цацкамі ляжыць? І там няма! А яна вялікая.
Ну такая, невялікая і немаленькая. А колеру якога? Такога разнакаляровага. Па такіх прыметах не так проста што-небудзь знайсці. Атрымліваецца, што ты згубіла не тое, не сёе, і шукаць гэта трэба там, немаведама дзе. Але гэта мая любімая сумачка з самымі прыгожымі заколачкамі. Што мне рабіць? Не панікаваць. Гэта галоўнае правіла ў любой складанай сітуацыі. А давайце звернемся да нашых гледачоў па дапамогу. Ой, правільна! Сябры, а ў вас губляліся вельмі патрэбныя рэчы. І як вы пачыналі пошук? Вы толькі паслухайце, як многа нашых гледачоў сутыкаліся з такой сітуацыяй. І першае, што мне параілі, гэта паглядзець вакол сябе. Таму што бывае тое, што ты шукаеш, ляжыць проста перад носам, а вы не заўважаеце. Кася, паглядзі яшчэ раз уважліва вакол сябе. Не, ні на носе, ні перад носам няма маёй сумачкі. Яшчэ адна парада. Паспрабуй прайсці па тым жа маршруце, па якім ты ходзіш часцей за ўсё. І пры гэтым уважліва глядзі пад ногі і па баках. Можа, убачыш сваю прапажу. Так і зраблю. Я пайшла. А яшчэ трэба ўспомніць свой папярэдні дзень і кожную яго хвілінку. Што ты ўспомніла? Тое, што ўчора я заходзіла да сяброўкі. Мы рабілі розныя прычоскі, і там я пакінула сваю любімую сумачку. Вось бачыш, Кася, ты паслухала парады нашых гледачоў, напружыла сваю памяць і ўзгадала, дзе пакінула сваю рэч. І не трэба было так хвалявацца і нервавацца. Лепш добра падумаць, пашукаць спосабы рашэння, і ўсё атрымаецца. Дарэчы, так і з любой справай. Спачатку ўсё здаецца вельмі складаным, але калі спакойна ўсё абдумаеш, ўсё цудоўна атрымаецца. Дзякую вам, сябры, за падказку. Зараз я патэлефаную сяброўцы і папытаюся пра сваю сумачку. А я прапаную паглядзець цікавы мультфільм. Сяброўка прынясе мне маю сумачку, значыць, я ўпрыгожу сваю прычоску любімай заколачкай. Так, зараз час паправіць свае прычоскі, праверыць, ці ўсё вы склалі ў школьныя заплечнікі і адпраўляцца на заняткі. Мы жадаем усім цудоўнага утульнага дня і добрага настрою. І не забудзьцеся, што зранку мы зноў сустрэнемся у нашым дабраранку! Да пабачэння!